Сёння мы вам распавядзем пра малавядомы для шырокага кола праект архітэктара ружанскага палацу — Воўчанскі касцёл Найсвяцейшай Тройцы, дзе быў ахрышчаны апошні кароль Рэчы Паспалітай. Мала хто ведае, але ўпершыню мястэчка згадваецца ў 16 стагоддзі пад уладай солтанаў, што збудавалі тут царкву ў гонар святога Мікалая. Цягам 2 стагоддзяў Воўчын змяніў шмат гаспадароў, апошнім з якіх быў князькі род Чартарыйскіх. Яшчэ ў 1720 годзе Казімір Чартарыйскі выдаў замуж дачку князёўну Канстанцыю за славутага дзеяча Станіслава Панятоўскага, бацьку апошняга караля Рэчы Паспалітай. Бацька, пацкарабій Вялікі Літоўскі, на радасцях уласнага шлюбу ў 1733 годзе узвёў касцёл, асвечаны ў 1738 годзе ў гонар Найсвяцейшай Тройцы. Ці ведалі вы, што храм быў спраектаваны ў ватыканскай манеры вядомым архітэктарам Йоганам Зігмунтам Дейблам, якому таксама належыць праект рэзідэнцыі Сапега ў Ружанах. Неўзабаве пасля заканчэння будаўніцтва святыні у Станіслава Панятоўскага, пацкарбія Вялікага Літоўскага, нарадзіўся сын Аўгуст, якога хрысцілі ў новым касцёле. А што нам вядома пра архітэктуру святыні? Касцёл Найсвяцейшай Тройцы спалучае стыль позняга барока з рысамі ракако і ўяўляе сабой цэнтрычна васьмігранны мураваны будынак, накрыты гранёным шатровым дахам. Завяршае яго бельведэр з гадзіннікам-курантамі. Уваход выдзелены нізкім прытворам. Шырокія грані фасада ўкрапаваныя падвойнымі пілястрамі, увенчанымі скульптурнымі выявамі евангелістаў. Касцёл мае аконныя праёмы, высокія арачныя на шырокіх гранях, круглая і авальная люкарна ў верхнім ярусе, ліштвы вокнаў насычаныя арнаментальнай лепкай і дэкарыраванымі ляпнымі гірляндамі. У дэкоры інтэр'еру шырока выкарыстана стукавая лепка, гірлянды, букеты кветак, акант і гарэльефы. І як заўсёды па законах жанру гістарычнай класікі, у другой палове 19 стагоддзя расійскія ўлады гвалтоўна адабралі касцёл, часткова яго разбурылі, пераабсталявалі і перасвяцілі ў царкву. Таксама дзякуючы палітыцы акупацыйнага рэжыму, палацава-паркавы комплекс Чартарыйскіх з тэатрам і аранжарэяй быў назаўсёды страчаны для сучаснай беларускай спадчыны. Але неўзабаве, у 1921 годзе, пасля інтэрвенцыі Польшчы, храм быў вернуты каталікам. У 1924 годзе з усходняга боку ад святыні для пражывання святара была збудавана плябанія ў неабарочным стылі. Мала хто ведае, што ў 1938 годзе з Санкт-Пецярбурга была перавезена труна з рэшткамі караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага, якога таемна перапахавалі ў Воўчынскім касцёле. І толькі ў 1995 годзе апошні кароль Рэчы Паспалітай быў перададзены сабору святога Яна Хрысціцеля ў Варшаве. Падчас Другой сусветнай вайны храм зноў перажыў частковае разбурэнне, і толькі ў 2009 годзе было распачата яго аднаўленне. І дзякуючы гэтаму, у 2020 годзе біскуп пінскі Антоній Дзям'янка здзейсніў асвячэнне касцёла і адслужыў першую святую імшу ў ім. Калі вам спадабаўся касцёл Найсвяцейшай Тройцы ў Воўчыне, то мы раім яго наведаць. Да святыні вы можаце дабрацца ад бліжэйшага абласнога гораду Бярэсце цягам гадзіны. Дыстанцыя складае ўсяго 44 кіламетры.